Якое рашэнне Лукашэнкі прывяло да небяспечных наступстваў, а якое да нечаканых праблем? У чым зноў вінаватыя чыноўнікі, а таксама якія штрафы могуць павялічыць у Беларусі? Вітаем, сябры, гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Трывожныя навіны. У Беларусь з Расіі завозяць авіябомбы і ракеты і мадэрнізуюць ядзерныя базы. Шведскае грамадскае тэлебачанне апублікавала спадарожнікавыя здымкі, якія сведчаць пра актыўную мадэрнізацыю расійскіх ядзерных аб'ектаў у Беларусі і іншых рэгіёнах блізкіх да Еўропы. Сярод галоўных аб'ектаў, што прыцягнулі ўвагу журналістаў і экспертаў, вайсковая база ў Осіповічах. Цяпер на тэрыторыі базы адбываецца мадэрнізацыя савецкага сховішча ядзернай зброі. Вакол збудавання ўзведзена 3 узроўні агароджаў, усталяваныя і новыя платформы для чыгуначных паставак грузаў і сістэмы супрацьпаветранай абароны. Такім чынам, Осіповічы пераўтвараюцца ў адну з ключавых кропак ядзернай інфраструктуры Расіі па-за межамі яе тэрыторыі. Гэта значыць, што рашэнне Лукашэнкі вярнуць у Беларусь ядзерныя ракеты нясе вялікую небяспеку, бо такім чынам Беларусь становіцца не проста саюзнікам Расіі, а паўнавартаснай часткай яе ядзернага кантынгенту. І гэта нясе рызыку не толькі для ўсяго рэгіёна, але і для самой Беларусі, бо робіць яе мішэнню ў выпадку канфлікту. Таксама паводле інфармацыі незалежнай супольнасці чыгуначнікаў, у гэтыя тыдні ў Беларусь будзе дастаўлены груз, які адносіцца да першага класа небяспекі. Гэта значыць выбуховыя матэрыялы, а менавіта авіяцыйнае ўзбраенне, авіябомбы і ракеты розных тыпаў. Для павышэння бяспекі на некаторых участках чыгункі, такіх як Баранавіча і Віцебск, увялі строгія патрабаванні. Работнікам даручана быць асабліва пільнымі да незнаёмых асоб і падазроных прадметаў. Месцамі прызначэння грузаў стануць станцыі Ліда і Прудок гарадоцкага раёна, якія знаходзяцца непадалёк ад вайсковых аэрадромаў і арсеналаў авіяцыйных боепрыпасаў. Асабліва адзначаецца, што арсенал каля Прудка з'яўляецца адзіным у краіне і абслугоўвае ўсе асноўныя вайсковыя аэрадромы Беларусі. У 2024 годзе сюды паступіла найбольшая колькасць расійскіх боепрыпасаў. Лукашенко загаварыў пра слёзы міністра і сабак і параіў беларусам есці менш бульбы, а яго чыноўнік выпадкова агучыў новую праблему. Гэтыя дні ў Лукашэнкі прайшлі насычана. Спачатку ён паехаў на палігон у Бярозаўскім раёне, дзе рыхтуюць аператараў беспілотнікаў. Прычым паехаў не адзін, а ў суправаджэнні сваіх самых топавых чыноўнікаў і вайскоўцаў. Дзяржсакратар Рады бяспекі Вальфовіч, міністр абароны Хрэнін, новаспечаны кіраўнік Акадэміі навук Каранік, кіраўнік адміністрацыі Круты і нават губернатар Брэсцкай вобласці Пархомчык. Адметна таксама, што на палігон Лукашенко ўзяў і кіраўніка дзяржкантролю Васіля Герасімова, які апошнім часам суправаджае свайго начальніка ледзь не ва ўсіх паездках. Дэлегацыі паказалі палігоны і розныя мадэлі беспілотнікаў, а затым зладзілі паказальныя палёты. Напрыклад, лопнулі паветраны шарык, які, па словах вайскоўцаў, імітуе варожы беспілотнік. Не абышлося і без прыколаў. Спачатку сярод людзей у пагонах нечакана заўважылі асабістую лукашэнкаўскую доктарку Святлану Канашчэнка са шпіцам на руках. Вось яны назіраюць за трэніроўкай вайскоўцаў. А затым Лукашенко вырашыў пракаментаваць выступленні аператараў дронаў і выдаў чарговы заблытаны маналог. Человек с ружьем – это главное. А это, где позволит местность. Еще раз вот я военно говорю, чтобы мы не увлеклись этим. Чтобы мы не натворили того, что потом посмотрим, да мы же деньги потратили не туда. Это нам надо иметь в виду. А вот таких вундеркиндов, ребят, иметь, которые могут породить себе подобных, их надо иметь. Это сейчас несложно, если мы в армии не прошлепаем. Потому что я вижу, молодежь стремится к тому, чтобы запустить этот дрон. Пасля проста ў вайсковым намёце Лукашенко зладзіў нараду. Ён загадаў вайскоўцам і вучоным прыдумаць яму дзве найважнейшыя рэчы. Першае – гэта некалькі відаў беспілотнікаў, якія былі б простымі, недарагімі, але эфектыўнымі. Карыстаючыся словамі самога Лукашэнкі, яму трэба дрон як трактар Беларусь, толькі дрон. А другая – гэта цуд-машына для барацьбы з беспілотнікамі. Адметна, што тэма грошай прогучала ажно некалькі разоў. За яе нават атрымаў сваю порцыю крытыкі і міністр абароны Віктор Хрэнін. Министр обороны плачет, у него не хватает денег. Дайте больше. Ну, наскупали там, черт знает что. Ну, имеется в виду тогда поставить под угрозу другие вопросы.
А наступным днем Лукашенко выправіўся на Гродзеншчыну, на ваўкавыскае прадпрыемства «Белакт». І як толькі вылез з верталёта, то адразу павучыў кіраўніка вобласці Караева весці гаспадарку. Все посеял. Посеял все, еще и пересеял. А что это ты тут гектары целые перепахал землю вчера? А затым Лукашенко павучыў і кіраўніцтва раёна гадаваць жывёлу. Без пагрозаў, вядома ж, не абышлося. Упаси Бог, я вам сделаю замечание, что у вас где-то падеж, а как у него есть свободные места для откорма. Уж я вам головы поснимаю точно. Падзеж жывёлы – гэта сапраўды вялікая праблема для беларускіх гаспадарак. Афіцыйна ўлада пра яе маўчыць, але Лукашенко традыцыйна прагаворваецца. І, як бачна, па яго нервовым тоне справы ідуць так сабе. Но вы слушаете, но не делаете. Но за скот ответите. И все мне докладываете, что у вас падеж увеличился скота, но вы, как Исаченко твой говорит, мы выровняемся. Извини меня, теленок подох, они выровняются. Что вы выравниваетесь? Заўважны яшчэ адзін смешны момант. Падчас экскурсіі па прадпрыемстве абсалютна ўся дэлегацыя была ў кепачках ці спецыяльных шапачках. Усё ж харчовая вытворчасць, санітарныя меры і гэтак далей. Кепку не адзеў толькі Лукашенко. І тлумачыцца гэта проста. Пасля Лукашенку прыйшлося б хадзіць у кепцы цягам усёй паездкі, бо галаўны ўбор пабурыў бы яго старанна прыклеены зачос. Затым, праўда, зноў пачаліся прыколы. Напрыклад, да Лукашэнкі дайшла гісторыя пра збітага ў Гродні сабаку. І цяпер ён асабіста загадаў забраць жывёлу ў гаспадара і, цытата, «аддаць каму трэба». Таксама ажно некалькі разоў Лукашенко згадаў, што чытаў пра тое ці іншае ў тыктоку. Падобна, што ён ці то сам пачаў карыстацца гэтай садсеткай, ці то яму нешта паказвае малодшы сын Коля. Ну, альбо робіць падборку Наталля Эйсмонт. Насцярожвае, праўда, слова чытаў. Не варта выключаць, што Лукашенко ўсё ж не глядзіць тыктокі, а сапраўды чытае апісанні ролікаў у раздрукоўках. Не абмінулі увагай і бульбу. Прычым Лукашенко параіў беларусам яе паменш есці. Цытата: «Калі мы будзем есці бульбу, як пішам у тыктоках, то худенькімі не будзем. Адзін раз на тыдзень, 2 максімум. І тое запечаную пюрэ». Канец цытаты. А падчас чарговых скаргаў Лукашэнкі адзін з прысутных пажадаў яму спаць спакойна. Я докладываю, что у вас 1000 тонн масла на складах, то я ночь не сплю. Спите спокойно. Наши деньги. Да. Это наши деньги. Пасля гэтага ўсяго кіраўнік Гродзеншчыны Караеў даваў інтэрв'ю дзяржаўнаму каналу СТБ і прагаварыўся пра новыя праблемы. Цяпер працягваецца рэалізацыя лукашэнкаўскай ідэі пра новыя праекты ў рэгіёнах, маўляў, каб спыніць адток беларусаў з малых гарадоў. І па словах Караева, па выніку і тут усё не слава Богу, бо праекты ёсць, а вось людзей няма. 25 проектов по принципу «один район, один проект» призваны задержать население, чтобы не было его оттока из райцентров в крупные города. Да? Народ всегда идет за зарплатой. И вот эта идея нами реализуется где-то хорошо. Для района небольшого 123 рабочих места, это мы уже даже уперлись в другую крайность. А где взять трудовые ресурсы, например? Гродзенская блогерка трапіла ў вельмі непрыемную гісторыю. Дзяўчына, якая называе сябе Леначкай Лукашык, этычным блогерам, прарэкламавала краму з таварамі, вырабленымі ў калоніях. Блогерка ухваліла асартымент і падкрэсліла, што ўся прадукцыя ручной работы. Праўда, рукамі каго гэта ўсё зроблена, у якіх умовах, Лукашык вырашыла не агучваць. У каментарах дзяўчыне адразу дасталося на арэхі. Людзі назвалі гэта рэкламай рабскай працы і нагадалі Лукашык пра агромністую колькасць палітвязняў. Таксама гледачы пачалі адпраўляць мадэратарам Інстаграма скаргі на ролік. У выніку відэа знікла, але невядома, ці Лукашык выдаліла яго сама, ці ролік пра скаргі быў выдалены Інстаграмам. Адразу некалькі навінаў пра пчол, прычым некаторыя вясёлыя, а іншыя, на жаль, не вельмі. У Мінску пчолы захапілі веласіпед, пакуль яго гаспадар быў у краме. Сітуацыя трапіла на відэа, дзе бачна, як здзіўлены мужчына раздумвае, што цяпер рабіць. Праўда, пазней гаспадар усё ж змог вызваліць свой ровар, на месца выклікалі пчаляроў, якія сабралі рой. Гэта не першы выпадак, калі такія бадзяжныя роі пчол збіраюцца ў нечаканых месцах.
Не так давно незвычайную актыўнасць насякомых заснялі ў Дзятлаве Гродзенскай вобласці. Там скульптуры панны Марыі на вуліцы ля прыдарожнага крыжа упрыгожыў рой пчол. Насякомыя абляпілі фігуру так, што нібы пакрылі галаву Божай маці доўгай хусткай. А пад Мінскам сельгаспрадпрыемства нарабіла бяды. Аграрыі апрацавалі палі атрутнымі пестыцыдамі і не папярэдзілі пра гэта мясцовых пчаляроў. У выніку ў многіх пасечнікаў загінулі пчолы. Праблема дайшла нават да чыноўнікаў, і яны паабяцалі, што цяпер графікі такіх апрацовак будуць перадавацца ў райвыканкам і сельвыканкамы, а таксама публікавацца ў СМІ і садсетках. Чыноўнік прапануе моцна павялічыць штрафы ў Беларусі, праўда, не ўсе. Кіраўнік бараўлянскага лясгаса Александр Миранович прапанаваў, каб пакаранне за смецце ў лесе стала больш жорсткім. Нагадаем, што за выкінутае смецце беларусам пагражае штраф да 10 базавых велічынь, гэта да 420 рублёў. Але Миранович скардзіцца, што цяперашнія меры не працуюць і прапануе павялічыць штрафы ў 5 разоў, то бок да 50 базавых ці 2100 рублёў. Прычым чыноўнік прапануе, каб такая сума была найменшай планкай. Ініцыятыва як бы лагічная, бо кідаць смецце ў лесе сапраўды дрэнна. Вось толькі адметна, што раней гэтае пытанне не настолькі дапякала чыноўнікам. Але цяпер Лукашенко абвесціў год добраўпарадкавання і сам паабураўся смеццю ў лясах. Ну і яго падначаленыя таксама вырашылі не адставаць. П'яны васьмікласнік пабіўся з міліцыяй. Адбылося ўсё ў Гомелі, дзе падвыпіўшыя падлеткі тусаваліся на фудкорце гандлёвага цэнтра. Адзін з іх заснуў проста за столікам, другі пайшоў дадому, а трэці ўвязаўся ў бойку з 2 выпадковымі мінакамі. Крыкі разбудзілі заснулага васьмікласніка, і ён таксама далучыўся да бойкі. Калі прыехала міліцыя, то падлетак пачаў супраціўляцца, біў міліцыянераў нагамі і нават спрабаваў ужыць барцоўскі прыём. Праўда, малога ўсё ж скруцілі і даставілі ў аддзяленне. Цяпер яму пагражае да 7 гадоў калоніі за гвалт у дачыненні да сілавіка. Новыя падрабязнасці гучнай крымінальнай справы, якой абураўся нават Лукашенко. Гаворка пра былога намесніка Белчыгункі Пятра Дулуба, якога затрымалі за хабарніцтва ў дзікіх памерах. Сілавікі заявілі, што пры ператрусе ў доме чыноўніка знайшлі больш за 3 мільёны даляраў. Прычым ніякіх прыкмет такога багацця не было. Публічна Дулуб вёў аскетычны лад жыцця на ўзроўні ніжэй за сярэдні. Жыў у звычайнай кватэры, ездзіў на недарагім патрыманым аўто. Але ж па версіі следства гэты начальнік, выкарыстоўваючы свае службовыя паўнамоцтвы, арганізаваў за хабар транзіт вугалю з Казахстану ў Польшчу праз тэрыторыю Беларусі. Ён жа шматкроць атрымліваў хабар за садзейнічанне ў прадастаўленні камерцыйным структурам у карыстанне вагонаў, якія належаць беларускай чыгунцы. Называўся нават памер хабару. За адну з такіх паслуг Дулуб атрымаў 370 000 долараў. Цяпер жа ўсе тыя мільёны долараў канфіскаваныя і забраныя ў даход дзяржавы. Дулуб, якому пагражае да 15 гадоў, знаходзіцца ў СІЗА ў чаканні суда, які без сумневаў будзе паказальна жорсткім. Бо па сумнай беларускай прыкмеце, калі на цябе і на твою справу звярнуў увагу Лукашенко, то гэта значыць, што літасці чакаць не варта. 3,5 миллиона тупака только нашли. Железная дорога. Первый заместитель, Анатолий Александрович. Он первый заместитель у вас. Что я могу думать про руководство железной дороги? В том числе о вас. Я вас предупреждал с премьер-министром. Присаживайтесь. И вы будете потом обижаться, что их там прихватили ни за что. Беларусы выкупілі яшчэ адзін унікальны гістарычны артефакт. Гэта першае выданне жэзлапраўлення вядомага мысляра і багаслова Сімеона Полацкага. Яно лічыцца адным з самых каштоўных кніжных помнікаў, створаных беларусамі. Кніга надрукаваная ў Маскве ў 1667 годзе на царкоўна-славянскай мове. У гэтым творы Сімеон Полацкі аналізуе памылкі і разыходжанні з вучэннем царквы ў выступах старавераў. Сваю аргументацыю асветнік засноўвае на фактах і логіцы разваг, што ў той час успрымалася як навіна і ставіла яго працу ў лік палемічнай літаратуры. Кнігу купіла ініцыятыва Мальдзіс на грошы, якія сабралі неабыякавыя беларусы. Незвычайны дом пад Віцебскам здзіўляе і палохае мінакоў. У садовым таварыстве «Будаўнік» дачнікаў сустракае галава сфінкса, якую пабудаваў на сваім доме мясцовы жыхар. На самай справе дому ўжо 15 гадоў, але час ад часу ён па новай трапляе ў навіны.
Прычым гаспадар будынка прызнаецца, што ён байкер і таму спачатку хацеў зрабіць гіганцкі чэрап, але жонка адгаварыла. Тады пачалі падбіраць варыянты і спыніліся на егіпецкай тэме. Сфінкса жонка ўжо ухваліла. Беларуска злавіла на Прыпяці гіганцкага таўсталобіка. На рыбалку паехала на лодцы ўся сям'я, бацька, маці і сын, але пашанцавала менавіта жанчыне. На яе спінінг клюнула рыбіна вагою амаль у 60 кілаграм. Дарэчы, адпускаць рэкордны улоў, як робяць некаторыя, гэтыя рыбакі не сталі, а забралі гіганта дадому. Вось такія навіны. Подписывайтеся на канал, ставьте свои лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. Ну и, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.